адрозненне ад суперніка. Две апошнія сустрэчы прайграў, прычым прайграў для развівацца. Ну а пакуль рыхтуецца у нас усё да пачатку сустрыгаду. Яна сёння прадстаўляе горад Гродна. Алексей Шипица, галоўны рэфер і яго дапаможнік. Запасным галкіперам Мікітам Цубам. Але гэта справы іншай сустрэчы. Мы з вами чуем стартавы свісток Алексея Шипица і футбол. Тут і тройка цэнтральных, і камбінацыі, і ўсё. З гэтым у нас тым часам атака Сычоў прабівае, але паляцела па трыбунах. Забівай, забівай. З гэтай кропкі можна і прабіць. Канцыдайлаў гэта робіць бліжэйшы кут. Але няўдала зараз дзейнічае адзін з паўабаронцаў. Папава чапляецца, прабівае дакладна ў Ярашевіча. Атацый Зімін. Але тут Чудук. Чудук з'ядае Зіміна. Кавардаю на падбор і удар з бліжэйшага кута цягне. Падача ад Канцыдайлава. Спроба удара, Ярашевіч забірае мяч у руку. Было гэтае выдаленне. Падача у нас з вуглавога. Удар, Ярашевіч! І вось як. Зараз асіповіцкія футбалісты прабіваюць па варотах міма. Міма брамы ідзе гэты удар.